старается некий, нібыта файный чин, посполитое рушение, что-то идет некий движ, а потом какие-то одни из их кираўніков их ловят с наркотой, потом этот Беспалов, который повсюль, везде ездит, Так. там и с Тихановским, и с каліновцами, и где он появляется, везде все ломается. Мне, например, это, ну, широко кажучи, незразумела. И я просто разумею, что люди, ну, я не ведаю, як там с тобой было, по ширости кудись идут, а потом думают, блин, вот как я в координационную раду, да? Угу. Ну, просто думаешь, блин, ну такая ганьба. Про того ж Беспалова. Я 2 раза спробовал его с организации прибрать. Это так мягко сказано. Потому что люди задавали просто пытание. Кажется, его ж выгнали с полка Калиновского. И он же мутил, и он же с людей сварил, робил з розных аккаунтов, писал розные гадости людям. И кажуть, як может быть у вас Беспалов, калі наша галоўная ўзброеная сіла гэта ПКК, як может у вас Беспалов? А я цудоўна ведаў, што Беспалов гэта чалавек Франка Вечорка, які паўсюль расстаўляе сваіх людзей. Але ж агульным рашэннем было, так сказано, што нам Беспалов вельмі патрэбны. Я пасля з Беспаловым пересекался ў каардынацыйнай радзе ў дэбатах. Ёсць агульны чат, гэта таксама вельмі дзіўная сітуацыя, калі агульны чат каардынацыйнай рады мае там ці 500 часов, ці колькі, Лебедь, Рак і Щука могуць зайсці і бачыць абмеркаванне гэтых дэлегацкіх гэтых всех дыскусій. І я таксама вылічыў, дзе супраць мяне канкрэтна дзейнічае Беспалов, якія аккаунты яго падтрымліваюць. І гэта зноў жа было некалькі аккаунтаў. Мы зараз з табою нефармальна, можна сказаць, так, абстаноўкі, но мне людзі з Украіны, каліновцы казалі пра яго характарыстыку, казалі гаўнамут. Вось такое слово. Вось. І я не змяніў сваё меркаванне, і, конечно, тое, што ён быў у паспалітым рашэнні і пасля быў, ён же паслухайце яго інтэрв'ю, напісаў «Залатыя горы». Чалавек не адказвае за свае словы ввогуле, а ніякай адказнасці не несе. І тое, што ён стаў далей прэс-сакратарем Ціхановскага, гэта ж зразумела, гэта шкодная дзейнасць. Ну, чый ён сябар? Хто яго куріруе? Хто яму дапамагае? Вечорка. Ну так рабіце высновы.